Сакрэты кніжных рарытэтаў. Аўтарскі праект Алеся Сушы пра скарбы хрысціянскай літаратуры і не толькі. Напалеон Орда. Імя, которое вядомае сёння амаль кожнаму беларусу, як і імёны многіх іншых, так, беларускіх знакамітых творцаў мінулага, але так было не заўжды. І сёння мы з вами, як я прапаную, давайте паспрабуем разабрацца, як жа ствараюцца культурныя куміры, як жа можа вяртацца і памяць пра творцаў мінулага, якая на некаторы час магла выйсці з шырокага усведамлення. Так было з Напалеонам Ордам, так было з большасцю нашых класікаў, і гэта шлях, который нярэдка праходзяць творцы вось ужо пасля завяршэння іх плённай працы на гэтым свеце. Некаторыя забываюцца надоўга ці нават назаўжды, а некаторыя толькі пасля смерці становяцца вядомымі. Чаму? Як так сталася? Ці ёсць для таго нейкія аб'ектыўныя падставы альбо не? Вось давайте паспрабуем паразважаць. Я буду дзяліцца тут гэтымі развагамі з вами. Хвала Хрысту, дарагія слухачы і гледачы. Зірнём на асобу Напалеона Орды. Творца, які пражыў вельмі неардынарнае жыццё. Жыў у доўгім 19 стагоддзі, нарадзіўся ён яшчэ ў 1807 годзе і ў 1883 памёр. За гэты час што ён толькі не рабіў, чым ён толькі не займаўся. І вучыўся у гімназіі, потым ва ўніверсітэце, праўда, універсітэт не скончыў, спрабаваў сябе ў ваеннай кар'еры, шукаў сябе ў музыцы, у адміністраванні, у выдавецкай справе, безумоўна, таленавіта праявіў сябе як мастак і, урэшце рэшт, найперш як мастак і музыка сёння ён вядомы вось у Беларусі. Але пасля яго смерці, у 1883 годзе мы яшчэ не можам сказаць, што вось у яго была такая шырокая слава. Больш таго, гэта слава паступова забывалася. Ужо ў пачатку 20 стагоддзя яго імя надзвычай рэдка выкарыстоўвалася ў прэсе, у навуковых працах. Да яго рэдка звярталіся нават спецыялісты ў гэтай галіне, не кажучы пра вось такую шырокую грамадскую вядомасць. У першай палове 20 стагоддзя пра Напалеона Орду, прынамсі, у савецкай Беларусі забыліся зусім. Бо, калі памятаеце, сам ён паходзіць са шляхецкага асяроддзя, а шляхта, як і любыя вот гэтыя буржуазныя колы, не вельмі высока цаніліся, так, у сацыялістычным грамадстве. На яго выявах мы бачым, што? Мы там бачым храмы, манастыры, мы там бачым палацы, сядзібы і замкі, то есть зноў жа ідэалагічна варожыя элементы, не вельмі цікавыя для разумення ў сацыялістычным грамадстве. Таму гэта спадчына надоўга выйшла з ужытку. У заходняй Беларусі у складзе Польскай рэспублікі да твораў Орды час ад часу ўсё-такі звярталіся, хутчэй як да ілюстрацыйнага матэрыялу. Напрыклад, час ад часу выдаваліся паштоўкі з вобразамі, которые некалі стварыў Напалеон Орда. Але ўсё-такі такога мэтанакіраванага, зацікаўленага вывучэння ці папулярызацыі не было. І толькі напрыканцы 20 стагоддзя у Беларусі, трошкі раней у Літве, канешне, у Польшчы, пачалося такое экстэнсіўнае нават пашырэнне інтарэсу да асобы Напалеона Орды. Давайте паспрабуем разгледзець, як вярталася імя Напалеона Орды ў грамадскі ужытак, зварот у Беларусі. Не будзем глядзець на калег, у іх трошкі як бы свае рэаліі, нашы суседзі жывуць у кантэксце сваіх, так, асаблівасцей сацыякультурнага развіцця, вот беларускі шлях. Масавая цікавасць да Напалеона Орды пачала, скажам так, упершыню, відаць, прыходзіць толькі напрыканцы 90-х гадоў.
Да таго яго імя было вядомае толькі навукоўцам ці людзям, ну, которые вельмі цікавіліся ўжо нашай мінуўшчынай, і іх не так шмат і было. Канешне, мы можам бачыць рэпрадукцыі тых жа гравюр Наполеона Орды, ну, напрыклад, у некаторых краязнаўчых і навуковых працах, якія выдаваліся нават і ў савецкі час. Такія ёсць прыклады, магу іх прыводзіць, але ўсё ж такі імя Наполеона Орды заставалася невядомым нават на радзіме мастака у тым жа Янаве, раённым цэнтры, альбо Іванава сённяшняе, так, Брэская вобласць, у Пінску, дзе ён доўгі час жыў і жылі яго сваякі, у Берасці, у Мінску. Гэта імя было амаль невядомае. Я памятаю сам сваіх знаёмых сяброў яшчэ у канцы 90-х, у пачатку нулявых запытваўся пра імя Наполеона Орды, то нават янаўцы, да, вот жыхары Янава у большасці не маглі адказаць на гэтае пытанне. Хаця ўжо, як кажуць, на той момант пачалася раскрутка, пачалася папулярызацыя. Ну дык вось, давайте паспрабуем уявіць гэтае вяртанне, як яно можа ісці. Першае, што адбывалася і што дало пачатак фактычна ўсяму працэсу, гэта натуральная цікавасць да мінуўшчыны, якая вельмі моцна ўзрастала ў канцы 20 стагоддзя у беларусаў, ды і не толькі, ва ўсіх тут нашых суседзяў, і ў расіян, украінцаў, палякаў, літоўцаў і ўсіх іншых. Усе пачалі больш глыбока вывучаць сваю мінуўшчыну, у тым ліку у тых кантэкстах і аспектах, якія раней у савецкі час, ну, не вельмі цікавілі тагачасных гісторыкаў. Якраз вось шляхецкая культура, сакральная культура, гэтыя пласты заставаліся па-за ўвагаю многіх тагачасных даследчыкаў савецкага перыяду, а ў 90-е гэта цікавасць, канешне, вярнулася, тым больш, што і ўзрос узровень рэлігійнасці, і многія храмы пачалі адбудоўвацца, і пры адбудове рэстаўратары, мастакі пачалі шукаць вось хоць нейкі выяўленчы матэрыял, і Наполеон Орда, як аказалася, дае тут бясконца вялікую, каштоўную для нас усіх інфармацыю. Хадзіў чалавек па зямлі, хадзіў і маляваў. Маляваў усё лепшае, што бачыў, што яго хваляваў. Мінула 100, ужо і больш гадоў. Многае навокал змянілася за гэты час. Многае загінула, зруйнавалася. Але засталася памяць, памяць у малюнках, відоках. І сёння мы ўдзячны іх аўтару, Наполеону Ордзе. Каля 1000 малюнкаў алоўкам, тушу, фарбамі зрабіў Орда з натуры у паездках па Польшчы, Украіне, Беларусь. На яго архітэктурных відоках фальваркі, замкі, цэрквы, касцёлы, палацы. Не збярогся родны дом у Варацевічах, знікла радавая капліца, згубілася і магіла Орды. Няма
Не існуюць фальваркі яго сяброў, сучаснікаў і аднадумцаў. Адама Міцкевіча ў Заосі, паэта Владзіслава Сыракомлі ў Смольгаве, кампазітара Станіслава Манюшкі ў Упелі. Час сам па сабе бязлітасны, не шкадуе нікога і нічога. На жаль, яму ў гэтым дапамагаюць яшчэ і людзі. І вось шлях у нябыт. І вось глядзіць на нас чалавек, які пакінуў нам скарб. Відокі каштоўнасцей духоўных. А што пакінем нашчадкам мы? То першае, з чаго ўсё пачалося, гэта самі выявы. На вялікі жаль, тут звяртаю вас да папярэдняга нашага выпуску. Спадчына Напалеона Орды, самі арыгінальныя мастацкія яго працы, то есть малюнкі Напалеона Орды, у Беларусі не захаваліся зусім. Вот просто ў прынцыпе. І гэта, відаць, адна з прычын такога забыцця яго спадчыны на нашай роднай вось зямлі. У нас просто няма гэтых малюнкаў, які непасрэдна ствараў Напалеон Орда. Больш 1000 малюнкаў захавалася сёння ў свеце, але ўсе яны за мяжою, не ў Беларусі. Гэта адна з такіх трагічных, як бы непростых і складаных гісторый. Тым не менш, мы, у сэнсе беларусы, пачалі знаёміцца з гэтай спадчынай праз гравюры, праз копіі тых малюнкаў, якія яшчэ пры жыцці і пры падтрымцы самога Напалеона Орды публікаваліся у складзе 8 асобных папак альбо альбомаў з 1873 до 1883 году. Гэтыя гравюры ў Беларусі засталіся. Больш таго, яны не толькі засталіся, яны, напрыклад, вось частка з іх была яшчэ і ў даваенных, напрыклад, калекцыях беларускіх бібліятэк і музеяў. У нацыянальнай бібліятэцы некалькі папак сапраўды захоўваліся яшчэ і ў даваенны перыяд. Нешта было атрымана пасля. Напрыклад, вот у тагачаснай публічнай бібліятэцы імя Салтыкова-Шчадрына у Санкт-Петербургу, гэта сённяшняя расійская нацыянальная бібліятэка, захоўвалася вельмі шмат альбомаў з гравюрамі Напалеона Орды, і адзін з такіх альбомаў для, так бы мовіць, дапамогі і вяртання страчаных у вайну калекцый, адзін з такіх альбомаў быў перададзены ў Мінску нацыянальную бібліятэку Беларусі. І сёння так, у Мінску, асабліва ў нацыянальнай бібліятэцы, у меншай ступені ў музеях, нацыянальным мастацкім, гістарычным музеі і ў іншых ёсць гравюры. У нацыянальнай бібліятэцы ажно 313 гравюр, вось мы налічылі, маецца, калі разам з дублямі палічыць, то вось 313 адбіткаў, 190 арыгінальных выяў, непаўторных, так бы мовіць, прадстаўлена. І гэтыя ж гравюры адразу ў 90-е ўжо гады пачалі вельмі актыўна выкарыстоўвацца. Выкарыстоўвалі іх для правядзення розных выстаў. У нацыянальнай той жа бібліятэцы, у музеях, на самых розных пляцоўках, часам па-за межамі устаноў. То есть яны пайшлі ў народ. Іх пачалі перавыдаваць у якасці, зноў жа, паштовак, камплектаў рэпрадукцый, просценькіх яшчэ на той час, але ўсё-такі ўжо нешта пачалося. Мастакі-рэстаўратары, як я сказаў, пачалі з гэтым матэрыялам таксама знаёміцца і выкарыстоўваць. Пачалі ў 90-е ўжо гады вяртацца ў навуковую, а потым і шырокую такую культурную прастору музычныя творы Напалеона Орды. Яшчэ, напрыклад, у 93-м годзе выйшла кніга «Помнікі музычнай культуры Беларусі», нотнае выданне, і ў першым жа выпуску адразу там была прадстаўлена інструментальная музыка 19 стагоддзя. Беларускі інстытут праблем культуры некалі такі існаваў. Вось я ў ім нават папрацаваць меў магчымасць, першае маё працоўнае месца. Гэты інстытут падрыхтаваў вось гэта выданне нотнае, у которое ўвайшлі якраз ноты
непасрэдна Наполеона Орды, і тады многія якраз тады ў 90-е ўжо дазналіся, што Наполеон Орда гэта яшчэ і музыка, і кампазітар, і музыкант-выканаўца, вельмі таленавіты прычым. У далейшым, напрыклад, у 97-м годзе той жа інстытут, тады ўжо беларускі інстытут праблем культуры, трошкі іначай, там пачалося перайменаванне ў беларускі дзяржаўны інстытут далей праблем культуры, выпусціў творы для фартэпіяна, у тым ліку з якраз творамі Наполеона Орды, і ўзніклі многія іншыя. Наогул у 97-м годзе адбылося некалькі вельмі важных падзей. Як мы разумеем, сам Наполеон нарадзіўся, наш Орда, у 1807 годзе, і 1997 гэта 190 гадоў з моманту яго нараджэння, то есть, такі юбілей. І пад гэты юбілей самай важнай падзеяй з усяго пераліку стала усталяванне помніка Наполеону Орду у Янаве. Справа ў тым, што родная сядзіба Наполеона Орды, Варацевічы, там, дзе ён нарадзіўся, яна знаходзілася як бы пад Пінскам, усюды пісалася, і з Пінскам яго творчасць звязаная, але сёння Варацевічы гэта Янаўскі раён, недалёка ад Пінска, сапраўды, і у Янаве ён быў пахаваны у фамільным склепе Ордаў, там, пры касцёле якраз быў пахаваны Наполеон Орда. Праўда, на 97 год яшчэ было невядома, дзе гэта канкрэтнае месца, ці захавалася пахаванне, але вырашылі ушанаваць яго асобу, і ў 97 годзе у Янаве быў адкрыты помнік Наполеону Орду. Ён і да сёння застаецца адзіным такім скульптурным увасабленнем знакамітага беларускага творцы, тым не менш, которая выклікае выключную цікавасць. Скульптарам быў Ігар Голубеў, на жаль, ён ужо не так даўно памёр, 2 гады таму, і яго спадчына жыве вакол нас, шмат помнікаў па ўсёй Беларусі гэты таленавіты чалавек стварыў. Сярод іншага якраз вось гэты помнік Наполеону Орду, які стаіць у Янаве. І сёння гэты помнік стаў адной з эмблем, так бы мовіць, брэндаў Янава. Сёння ўсе турысты, бо помнік стаіць у самым цэнтры, на цэнтральнай плошчы, проста для кожнага даступны, адразу бачны, і адзін з найпрыгажэйшых аб'ектаў турыстычнага наведвання ў горадзе, вось гэты скульптурны помнік. Самі янаўцы акурат тады ў шырокім такім маштабе пазнаёміліся з творчасцю Наполеона Орды дзякуючы гэтаму помніку, бо пры адкрыцці там шмат было дыскусій, былі і дрэнныя сітуацыі, напрыклад, быў такі дзіўны акт вандалізму пасля ўжо ўсталявання помніка, як ён яшчэ чакаў свайго адкрыцця, помніку вандалы адрэзалі руку, відаць, каб здаць на металалом, і скульптарам давялося вельмі хутка аднаўляць, рэканструяваць гэты помнік. Таму былі вось і такія дзіўныя сітуацыі. Тым не менш, справа, так бы мовіць, зрушылася, і пасля 97-го году шмат што адбылося. Пачалі з 97-го, 99-го асабліва гадоў выходзіць папулярныя выданні для масавай публікі. Прычым не толькі там кніжачкі, нейкія альбомчыкі, расфарбоўкі з'явіліся для дзетак, што здорава, безумоўна. Але пачала з'яўляцца карпаратыўная, напрыклад, прадукцыя. У 99-м годзе выйшаў каляндар выдавецтва «Паліфакт», навагодні такія, з помнікамі архітэктуры у малюнках Наполеона Орды. Як бачыце, да? Вельмі цікава. У 2000 годзе быў зняты відэафільм Пракопчыка і Гідравічуса, прысвечаны Наполеону Орду. З'явіліся камплекты паштовак па розных гарадах Беларусі па выявах Наполеона Орды. Пабачыў свет у 2001 годзе вядомы многім альбом, вот ён тут у нас таксама ёсць, 2001 году выдавецтва «Ураджай» з гравюрамі Наполеона Орды, прысвечанымі Беларусі. То есть пайшло. Але, на мой погляд, вельмі прадстаўніча, што якраз не толькі культурныя установы, як бібліятэкі, музеі, архівы, універсітэты таксама, навуковыя цэнтры пачалі цікавіцца асобаю Наполеона Орды, але шырокая грамадскасць, і пра гэта сведчыць цікавасць бізнес-структураў да з'яўлення, скажем так, нейкіх новых аб'ектаў, звязаных з Наполеоном Ордам. Вот зараз давайте пра такое, можа, дзіўнае нешта паразважаем. Мне падаецца, гэта вельмі цікавыя развагі. Недзе з пачатку нулявых гадоў справа Орды, вось яго мастацкая спадчына, пачала цікавіць самыя розныя
арганізацыі Беларусі, і гэтыя выявы пачалі выкарыстоўвацца і для іх рэбрэндынгу. Такія прыклады ёсць. Напрыклад, магу згадаць календары некаторых камерцыйных арганізацый. Не буду іх зараз называць, але сярод іх, напрыклад, ёсць і банкі, банкаўскія структуры, і нават вытворцы алкагольнай прадукцыі. Вот яны рабілі свае карпаратыўныя календары на год для ўсіх сваіх супрацоўнікаў, партнёраў, сяброў, да, раздавалі вельмі шырока. І на гэтых календарах мы бачым гравюры Наполеона Орды. То есть гэта, ну, скажам, на першы погляд, просто, ну, звычайная такая прадукцыя абмежаванага ўжытку. Але мне падаецца, сам гэты факт ужо пра многае сведчыць. Па-першае, сведчыць, ну, просто пра тое, што імя Наполеона Орды стала вядомае, да, шырока ў беларускім грамадстве, у тым ліку вось у бізнес-структурах, якія ад культуры далёкія. Гэта не культуролагі, не мастацтвазнаўцы, не выкладчыкі універсітэцкія. Ну, это вытворцы алкагольнай прадукцыі. І па-другое, да, тут як бы можа падацца, што, ну, як бы і не вельмі можа хораша, калі арганізацыі вось такога статусу, такога спектру дзейнасці, да, звяртаюцца і выкарыстоўваюць для сваіх патрэбаў імя таленавітага творцы Наполеона Орды. Ну, вот нядобра гэта. Але, на мой погляд, гэта, ну, забараніць жа мы ім ніяк не можам, таму на што тут ужо перажываць? Хай выкарыстоўваюць, урэшце добрую справу робяць, хай для сваёй аўдыторыі папулярызуюць нашу культуру, незалежна ад, ну, скажам, характару сваёй дзейнасці. Я да алкаголю, безумоўна, адмоўна стаўлюся і ні ў якім разе тут не хацеў бы гэта папулярызаваць. Але калі вось падобныя структуры, статус якіх у грамадстве успрымаецца не вельмі высока, ну, бо вытворцы, ну, будзем шчырымі, да, тытуню, алкаголю робяць дрэнную справу. Яны пашыраюць прадукцыю, якая шкодзіць як мінімум здароўю людзей. А нават банкіры, да, мы пра банкі казалі, яны таксама ў грамадстве, асабліва ў 90-е, ў нулявыя, яшчэ ўспрымаліся як, ну, не вельмі прывабныя, так бы мовіць, партнёры, як буржуі, да, которые нажываюцца на звычайных людзях, якія багатыя, зарабляюць шмат грошай, которые вот на крэдытах, да, мы ў іх бяром крэдыты, потым аддаем з працэнтамі, то есть нажываюцца реально на нас, яны нічога не робяць, да, нібыта, ніякай прадукцыі з-пад іх рук не выходзіць, да, вот яны ж не на заводзе працуюць, да, не дэталі нейкія не вырабляюць. Вот. У грамадстве, у вачах грамадства нярэдка такія арганізацыі ўспрымаюцца не вельмі станоўча. І калі гэтыя арганізацыі ад пачатку не вельмі высокім іміджам, да, у грамадстве пачынаюць падтрымліваць культуру, гэта пра многае кажа. Гэта ім самім дапамагае, бо яны ўраўнаважваюць свой статус. То есть яны былі з дрэнным сацыяльным статусам, а тут ж рабілі добрую справу. Справа ў тым, што, ну, памятаеце, у 90-е гады у нас працавала такая яшчэ лабавая рэклама. Пасля распаду Савецкага Саюзу, калі у якім яшчэ было разуменне, што ў тэлевізары толькі праўду паказваюць, да, і ў газетах праўду пішуць. І тут, да, у пачатку 90-х памятаем гэтыя рэкламы, там всякія МММ і іншыя, да, дзіўныя ініцыятывы, на которых шмат людзей збанкруцілася, разарылася, у страшэнны крызіс трапіла, і многія банкі тады сябе так пазіцыянавалі. Мы самы лепшы банк, прыходзь да нас, заўтра будзеш багаты. Ну, вот вельмі спрошчана скажам. І людзі верылі, бо прывыклі, што ў тэлевізары ці ў газеце, ну, можа быць толькі праўда. Ну, раз так напісалі, так, у газеце, значыць, сапраўды трэба хуценька бегчы і скупаць гэтыя акцыі, там, ці што, МММ, напрыклад. Вот. І спатрэбілася некалькі гадоў, каб зразумець, што далёка не ўсё, што цяпер кажуць вось для нас медыаструктуры, з'яўляецца такой праўдаю, і трэба гэта ўсё пераправяраць. Трэба, ну, так акуратна ставіцца да асабліва рэкламнай інфармацыі. І ўжо ў канцы 90-х і ў нулявых людзі пачалі больш узважліва глядзець. І якраз вот магчымасць, напрыклад, банкаў ці іншых вось падобных арганізацый падтрымаць сацыяльную праграму, да, нейкія прытулкі для дзетак, як варыянт, альбо для жывёлы, так, которая трапіла ў цяжкую сітуацыю, іншыя сацыяльныя праекты, ці падтрымка культуры, вот гэта ўжо сведчыць, што дадзеная камерцыйная арганізацыя мае сацыяльную адказнасць перад грамадствам. Яна плануе захавацца тут надоўга, і тое, што яно робіць нешта добрае для айчыннай культуры, гэта павінна яе вылучыць сярод іншых арганізацый. І вот сапраўды там, напрыклад,
цэлы шэраг камерцыйных арганізацый, а нават і высокіх дзяржаўных органаў пачалі выкарыстоўваць імя і творчасць, у тым ліку Наполеона Орды, для самапрасоўвання. Я, напрыклад, памятаю каляндар вышэйшага гаспадарчага суда, да, вось канкрэтна па матэрыялах спадчыны Наполеона Орды створаных. То есть дзяржаўныя органы таксама пачалі актыўна уключацца ў вось гэты агульны працэс. Памятаем мы, што Нацыянальны банк выпусціў юбілейныя манеты у той самы час, і срэбныя, і медна-нікелевыя, калі не памыляюся, манеты да юбілею Наполеона Орды ў 2007 годзе. І наогул якраз вось гэты 2007 год стаў момантам такога выбуху, калі імя Наполеона Орды сапраўды вельмі гучна загудзела па ўсёй Беларусі і па ўсім нават наваколлі. 200-годдзе адзначалася на ўзроўні ЮНЕСКО, я памятаю, мы тады вельмі актыўна гэту тэму абмяркоўвалі. Наша нацыянальная камісія па справах ЮНЕСКО рыхтавалася таксама і рабіла прапановы для ЮНЕСКО па святкаванні. У нацыянальнай бібліятэцы мы арганізавалі цэлы шэраг ініцыятыў сваіх. Былі праведзены вялікія канферэнцыі, не толькі вось у Мінску, там і бібліятэка ўдзельнічала, і на базе акадэміі навук. У Берасці была цудоўная канферэнцыя праведзеная, прысвечаная Наполеону Орду, і сёння можна пазнаёміцца са зборнікамі матэрыялаў гэтых канферэнцый, паглядзець фотаздымкі з працы гэтых канферэнцый. З'явіліся мастацкія канверты, маркі, прысвечаныя Наполеону Орду. А гэта вельмі важныя элементы, гэта ж сімвалы краіны, якія па ўсім свеце рассылаюцца. Абы што на марках не з'яўляецца, там заўжды знакавыя аб'екты, якія прадстаўляюць краіну ва ўсім свеце. Гэта вельмі важна. Музыка Наполеона Орды гучала паўсюдна. Падрыхтаваныя былі некалькі альбомаў. Я яшчэ памятаю перыяд, мы якраз пераязджалі са старога будынка ў новы. Нацыянальная бібліятэка у 2004 яшчэ годзе працавала ў старым будынку, а ў 2006 годзе яна ўжо працавала ў новым. Да? Вот гэты перыяд трохгадовага будаўніцтва, ён амаль прыпаў на падрыхтоўку да юбілея Наполеона Орды, і у сітуацыі як бы яшчэ пераезду, калі пераезд нават да канца не скончыўся, мы рыхтавалі цэлы шэраг такіх ініцыятыў. Сярод іх быў цудоўны альбом, які мы рыхтавалі з выдавецтвам Беларусь разам з шаноўным вядомымі мастакамі, мастацтвазнаўцамі Кулагінам, Герасімовічам, падбіралі сканы, а потым зрабілі, на той час гэта былі папулярныя, такое мультымедыйнае электроннае выданне, у якім упершыню сабралі ўсе гравюры Наполеона Орды, усе абсалютна, поўнатэкставыя версіі яго кніг, той жа граматыкі музыкі, граматыкі польскай мовы, біяграфічныя нарысы, архіўныя матэрыялы з музея Міцкевіча ў Парыжы, напрыклад. То есть велічэзны аб'ём матэрыялаў, які ні ў адну кнігу сённяшнюю не змясціўся, мы сабралі ў электронным выглядзе і ў 2007 годзе пад юбілей Наполеона Орды апублікавалі. Вот з таго часу і малюнкі, і гравюры, і музыка Наполеона Орды гучаць няспынна і бясконца ў Беларусі. Я вельмі шчаслівы, што вось на сённяшні момант гэтае імя стала сапраўдным сімвалам. Вот літаральна нядаўна адноўленая была сядзіба ў Варацэвічах у 2021 годзе. Разам з музейнай прасторай у Янаве, так, яна дапаўняе вельмі. Некалькі вуліц названыя іменем Наполеона Орды, у тым ліку і ў Мінску, і ў Берасці, і ў горадні. У Мінску, правда, не ў цэнтры, там у Малінаўцы, да, вось каля выезда з гораду на Кальцавой, там ёсць прыгожая вуліца Наполеона Орды. Усё гэта сведчыць пра тое, што Наполеон Орда ўжо стаў часткаю нашай культуры, ужо ўспрымаецца як вялікае дасягненне, і мы маем спадчыну, которая асацыюецца нарэшце ўжо з Беларуссю. Так яе не разумелі яшчэ ні ў савецкі час, ні ў перыяд расійскай імперыі. Гэта быў фрагмент культурнага жыцця, нейкія асобныя разрозненыя творы. На сёння Наполеон Орда і яго мастацкая спадчына — гэта
безумоўна феномен культурнай прасторы Беларусі, і мы з гэтага ўсяго павінны зрабіць вельмі важны вывад. Так, вось спадчына, пра которую мы кажам, Наполеона Орды, гэта наша сённяшняя вот такая культурная спадчына Беларусі. Наш гонар яе захаваць, зберагчы і папулярызаваць, умела, удала выкарыстоўваць. Але мы бачым, што цікавасць і знаёмства з гэтай спадчынай мяняецца. У адны перыяды мы маглі забыць гэтую культурную традыцыю і гэту спадчыну. У іншыя яна нават па шчырасці не была спадчынай, да, не ўспрымалася як такая. Вот, бо калі людзі пра яе нават не ведаюць і не клапоцяцца пра захаванне, то якая ж гэта спадчына? А сёння ўсё наадварот, мы ўжо маем спадчыну. Значыць, тое, што мы называем культурнымі каштоўнасцямі, гэта тое, што мы самі з вами ствараем. І значыць, мы гэта можам рабіць. Гэта нармальны, у тым ліку кіруемы працэс. Мы самі з вами можам працаваць над папулярызацыяй нашых традыцый, нашых каштоўнасцей. І прыклад вось тых самых гравюр, альбомаў Наполеона Орды, которые мы з вами вось сёння гартаем, которые я паказваю, і малюнкі, і гравюры, і вось нотныя рукапісы, усё гэта з'яўляецца дасягненнем беларускага грамадства, у тым ліку нашай айчыннай культуры, і я ўпэўнены, што гэта ўсё мусіць працаваць на сённяшнюю і на будучую Беларусь, дзеля карысці нашай, для разумення нашага месца ў свеце. Хай жыве гэта спадчына з намі разам і дапамагае нам разумець сябе і разумець свой край. Дзякуй вялікі, да новых сустрэч. Яшчэ пагаворым пра культурную спадчыну і пра цудоўныя кніжныя помнікі, якімі багатая наша зямля. Да сустрэчы. Сакрэты кніжных рарытэтаў. Аўтарскі праект Алеся Сушы пра скарбы хрысціянскай літаратуры і не толькі.